Вітання! Вітаю усіх на каналі Гарбата з Ангеля. Калі ласка, заварите собі гарбаточку цікаву, може какаву, что-небудь яшчэ можна паесці ўзяць і налучайцеся да размовы. Но мне казалі, што было б цікава, каб я каментавала апошнія падзеі і што, праўда, яны развіваюцца так хутка, што я магу толькі вельмі агульна пакуль каментаваць, бо, як вы ведаеце, я валанцёру ў некалькіх праектах, і гэта вельмі складана збірае шмат часу. Ну, але, вядома, я стараюся. Вось, сёння, ўжо пятніца, але я записываю трошачкі раней, вядома, так што ў рэальным маім жыцці у запісе цяпер чацвер. І ведаю, што сёння увайшлі ў сілу новыя санкцыі США. Ведаю, што Беларусь увяла таксама ў адказ нейкія санкцыі. Вядома, мае амерыканскія сябры хвалююцца, кажуць, што як гэта, я не змагу працаваць у Магілёве. Вось, карацей, неяк так, ведаю, што ўсё разбіваецца, ведаю, што хутка будуць 4 і 5 пакеты санкцый ў развязу, адпаведна, але што я думаю пра гэтыя пакеты санкцый? Я мяркую, на жаль, што наўрад ці будзе нешта звыш сур'ёзнага. Не, вядома, я буду вельмі рада памыліцца, і гэта будзе цудоўны шанец вярнуцца да мяне ў каментары сюды і напісаць: «Ой, Ангеля, што ты не зна? Ну, глядзі, якія санкцыі яны ўвялі, чаму?» Таму што ў Еўропе адрэагавалі, як я разумею, як грамадзянка таксама Еўропы, бо ў мяне еўрапейскі пашпарт. Як я разумею, Еўропа больш жорстка адрэагавала, таму што сітуацыя тычыцца яе ўжо грамадзян. Гэта не пра тое, што там хтосьці ў Беларусі псуе жыццё беларусам. Справа ў тым, што могуць спыніць любы самалёт. Там, літаральна закладнікі былі з розных краінаў. І у тым ліку, вядома, у развязу, таму што там, літаральна еўрапейскі самалёт, Ryanair, і калі не большасць, то амаль большасць былі ў развязу. Я думаю, што большасць увогуле, або вельмі вялікая частка. І таму яны адказалі, бо ўсё адно, ведаеце, што можа быць для людзей, якія жывуць у Беларусі, і для такіх людзей, як я, якія ўжо даўно, скажам так, прысутныя у беларускай інфапрасторы, гэта не так феерычна выглядае, як для іншых. Якби калі Лукашенка скажа яшчэ адну чарговую дурноту, і што? Якби мы прывыклі, што ён усё кажа, як кажа, у яго слоўнікавы запас, як і ёсць, ідэі, якія ёсць, мы яго ведаем. Але вось калі міжнародныя нейкія грамадзяне, міжнародная там супольнасць сутыкаецца ўжо наўпрост з гэтымі вось падзеямі, людзі вельмі моцна здзіўляюцца. Я стараюся цяпер без матаў, без мацюкоў. Гэта даволі цяжка. І гэта вялікі шок. І грамадзяне ў развязу, якія, дарэчы, вельмі салідарныя, хто ведае, хто ў тэме, вельмі салідарныя з беларусамі, былі б у вялікім шоку і вельмі бы наракалі, вядома, калі б нічога не зрабілі. І таму трэба было неяк адказаць, бо я скажу вам так, еўрапейскія партыі шукаюць, або, іх мэта гэта галасы, таму што ў нас галасы, у прынцыпе, лічаць.
і лічаць даволі добра, калі не па памылцы, ну, можа быць, нешта не сойдзецца ці што. Ну, і там ёсць камісіі добрыя, ёсць органы адпаведныя. Ну, і партыям хочацца выйгрываць нейкія, ну, там, выбары, якія рэальныя, і гэтак далей, і таму яны вельмі рэдка калі, і нават амаль ніколі не пойдуць на антыпапулярныя меры. Гэта толькі калі вельмі патрэбна будзе. Нават, я скажу вам так, што калі пачалася, ну, вось, гэтая ўся глобальная сітуацыя з вірусам, тады нават позна і мала адрэагавалі, таму што не хацелі, ну, напрыклад, зачыняць людзей дома, таму што гэта антыпапулярна. Або не хацелі абмяжоўваць адпачынак, ну, там, бары, дыскатэкі, гэтак далей, таму што гэта антыпапулярна, гэта не падабаецца людзям. І, як вы ведаеце, большасць людзей, і асабліва, калі яны ў групе, ну, вось, гэта вельмі цікава. Людзі індывідуальна, калі ты проста камунікуеш з нейкім чалавекам, амаль заўсёды ёсць нейкія спосабы абменваць там, ну, абменвацца ідэямі, ну, там, паняткамі, можна рабіць так, каб даходзіць да гэтай інфармацыі, можна размаўляць, ёсць логіка, ёсць разуменне, ёсць нейкая эмпатыя, так, гэта ёсць на індывідуальным узроўні. А калі людзі ў групах, яны тупыя. Не проста, ну, нейкія дурні, я не ведаю, што здараецца, калі людзі ў вялікіх групах, амаль заўсёды, не скажу, што заўсёды, так, але амаль заўсёды чалавек тупее, калі ён у вялікай групе. І нават калі гэта ў Фейсбуку нейкая група аднадумцаў, нават калі гэта, я не ведаю, дзе нават партыя палітычная сама тупее. Але сапраўды, ну, чалавек дэградыруе, пачынаецца гэты падзел паміж нашымі і не нашымі, так, і чужымі, іншымі, з вялікай літары, іншасць. Пачынаецца нейкая дэгуманізацыя іншай групы, так, апанентаў. Гэта то, што мы заўважаем, калі, напрыклад, у нават нашых суполках, так, у Фейсбуку пішуць, ну, каб здохлі ўсе лукашысты. Ну, а можа быць, там ёсць нейкія бабулі, якім у вёсцы мала ведаюць. Не, ну, я не кажу, што там, ну, цяпер цяжка не ведаць. Так, але шмат гадоў былі такія выпадкі, што чалавек проста не ведае, або чалавек не мае палітычных і нават іншых амбіцый, проста хоча дажываць спакойна, і любыя Ой, што гэта такое? І любыя перамены палохаюць. І гэта не значыць, што гэта жорсткі чалавек. Ну, і то ж самае, калі, скажам так, тыя, хто падтрымлівае палітыку сучаснага караля, абсалютнага, вось, і пішуць, ну, БЧБшнікі то, або некаторыя, нават калі падзелі ў той жа апазіцыі, або дэмакратычныя, ну, паміж дэмакратычнымі людзьмі. І кажу, ой, гэты неверагодныя, такія тупыя, такія сякія. Таму што вельмі моцнае абагульненне, так? Бо мы не бачым апанента як чалавека. І гэта то ж самае, калі людзі, тыпу, усе хочуць выйсці ўжо з хаты, таму што каранцін ужо 2 месяцы ідзе і не бачна канца. Ну, і таму некаторыя дзяржавы пазбягалі патрэбных мераў, бо яны не папулярныя і баяліся загубіць частку электарату. Чаму прынялі? Таму што яны зразумелі, што калі ўсе памруць, ну, ніхто галасаваць не будзе, і тым болей яны будуць губляць, бо некампетэнтныя, гэта ўжо больш сур'ёзна. Ну, і нават так вельмі цяжка гэта. Таму, калі, і тым болей, на сувязі з гэтай першай ідэяй, ну, другой нават ідэяй дэгуманізацыі, ну, гэтая дыстанцыя, гэта іншасць, скажам так,
грамадзянін нейкай краіны, асабліва далёкай, так? Таму што я разумею, што калі мы кажам пра паляка, пра літоўца, пра эстонца, ну гэта іншае, бо яны бліжэй знаходзяцца, яны бліжэй. Калі ён думае пра тое, што недзе далёка, у Еўропе, але далёка, ёсць такая краіна Беларусь, пра якую я пачуў першы раз вось у жніўні, або можа быць другі, таму што я люблю футбол, і я глядзеў, ну там, не ведаю, Дынамо ці што. Вось. Там некая рэвалюцыя, там палітвязні, там тыпу жорстка з людзьмі, але гэта далёка ад мяне, я нікога не ведаю з Беларусі. Мне дапамагае тое, што да нядаўняга часу многія беларусы за мяжой казалі, калі пыталіся ў іх, што яны з Расіі. Я гэта ніколі не зразумею, можа патлумачыце. Вось. Вельмі цяжка, вельмі адстаем па гэтых пытаннях, таму вельмі складана рабіць так, каб сярэднестатыстычны грамадзянін захаду калектыўнага адчуваў такую моцную сімпатыю да беларусаў і да беларусак. Ось, таму што трэба гуманізаваць, трэба даць беларускаму народу твары, імёны, гісторыі, таму што вось, дадзеныя пра то, што ў нас амаль, і можа быць заўтра ўжо будуць усе 500 палітвязняў у Беларусі. Яны публічныя, яны друкуюцца, яны ёсць у доступе, але гэта не каранае. Чаму? Ну, балюча, але ўсё адно трэба прызнаць, што Сталін у чымсьці меў рацыю, калі ён казаў, што адзін чалавек, калі памёр, гэта трагедыя, а мільён гэта статыстыка. Тут то ж самае, калі ўжо з'явіўся партрэт Рамана Пратасевіча, тады людзі пачалі бачыць у беларускай рэвалюцыі чалавечы твар. І тады і змянілася пазіцыя. Я спадзяюся, што пазіцыя зменіцца дастаткова, каб сапраўды, можа быць, не ў гэтых пакетах, але хутка, ну, хутка па еўрапейскіх мерках, ну, тут таксама вялікая бюракратычная сістэма, як ведаеце. Гэта не заўсёды добра, але гэта сцвярджае, пераправярае, робіць так, каб усё было больш-менш, як больш-менш, як мага болей правільна. Вось, і прабачце, што змяюся, гэта таксама ад нерваў. Бо мне самой сорамна. Сорамна, што мая краіна нічога не робіць. Але я магу ўжо сказаць, што я займаюся актыўна гэтым пытаннем. Не толькі я даю пэўнае інтэрв'ю. Я скажу, таму што ў маім выпадку гэта не сакрэт. Некаторыя нашы валанцёры, працаўнікі баяцца. Бо цяпер Гайдукевіч абяцаў усіх тыпу ў багажніках перавесці, ці што, Беларусь у турму садзіць. Я не ведаю, што ён кажа, што ён уяўляе там у сваім розуме. Вось. Але я скажу, што я цяпер саўдзельнічаю, працую на народную амбасаду Беларусі у каралеўстве Іспанія. Вось, і там, я ўжо прапанавала, я спадзяюся, што гэта пойдзе, і ўжо адзін праект ёсць, але я скажу трошкі пазней пра гэты, аднак пакажу іншы. Зараз усё будзе, прабачце, што трошкі без парадку. Добра, мы працуем, карацей, бо гэта была ініцыятыва нават, не толькі ў мяне, а сярод нас, так, і таксама ў іншых краінах гэта адгукнулася. У накірунку культуры тое ж самае, што павінны рабіць афіцыйныя амбасады, бо амбасада гэта не толькі консульства, гэта не толькі паперы, гэта не толькі нейкія там дамовы эканамічныя, нейкія дыпламаты, якія кажуць сумненькія рэчы, гэта таксама мерапрыемствы культуры, літаратуры, музыкі, мастацтва. Гэта
чалавек, які нясе сваю культуру, ну я пра пасла, так, або дыпламата за мяжу. Ён проста нясе ў народ. Вось, у нас афіцыйная беларуская амбасада адчынілася ў 2018 годзе. Так, і нават тады яны пачалі ўжо рабіць пэўныя праекты у галіне культуры, бо гэта важна, гэта не толькі, бо іспанцы нічога не ведаюць пра Беларусь. Ну, афіцыйны Мінск гэтым ужо мала займаецца вельмі, таму што няма рэсурсу, няма грошай, няма нічога. Ну і жадання няма, было б жаданне. Цяпер можна праз Zoom нейкія чытанні арганізаваць. Ну, вядома, цяпер пісьменнікі не пойдуць на гэтыя чытанні, нармальныя пісьменнікі. Вось. Але гэтым, я спадзяюся, у найбліжэйшым часе будзем займацца ў народных амбасадах. А цяпер я хачу падзяліцца важнай навінкай, бо я атрымала, азміце радупача, вось такую прыгажосць. Гэта моя новая кніжка «13 сутак». Яна аформлена вось так. Гэта вельмі малюсенькі зборнічак. Я напісала, як некаторыя з вас ведаюць, пакуль Данік, мой нарачоны, быў у турме. Так, ён сядзеў на Акрэсціна, а потым перавялі ў Жодзіна. Вось, і тут Галіна Жураўлёва, такая цудоўная мастачка, зрабіла такія выцінанькі. Вось яны да кожнага верша. Гэта 13 вершаў да 13 суткаў, так, сотняў. Пакуль чалавек мой каханы сядзеў у турме Акрэсціна Жодзіна. Вось. Гэта я пакажу трошачкі. Увесь наклад у мяне, я добра не палічыла, але калі добра памятаю, у мяне, ну проста сёння я атрымала літаральна, у мяне 50 асобнікаў. І я хачу, вядома, распаўсюдзіць. Ну, з таго, што наклад у мяне, глядзіце, я зараз нават пакажу. Вось увесь наклад. Так. Такога вы яшчэ не бачылі на маім канале. Вось, я хачу, каб гэты праект, ну, скажам так, быў падтрымкай для тых людзей, хто і цяпер змагаецца і чакае кагосьці з турмы, так? Або мае цяпер праблемы, або на чужыне, выгнанні. Ну, я ведаю, што гэта мы ўсе. У прынцыпе, гэта мы ўсе. Я хачу даць прыярытэт адважным і добрым людзям. Таму, калі вы хочаце кніжку атрымаць, я потым напішу, вядома, у соцсетках, я напішу паўсюль гэта, я магу пакінуць. Нават, можа быць, зрабіць Google Forms. Ну, я падумаю, што зрабіць. Але напішыце, калі ласка, можа быць, данат зробіце. Так, і вы атрымаеце такую кніжку. Ну, проста пакажыце. Ну, данат не куды заўгодна, на нешта беларускае. Можа быць, напішаце абяцанне, або напішаце адразу лісты палітвязням. І пакажаце, ну, вось напісаў, я буду адпраўляць, і я адпраўлю вам вось такі зборнічак вершаў, або нешта яшчэ. Можна рабіць данаты і мне, вядома, бо я хачу і дызайнеру заплаціць, я таксама буду рабіць данаты, і мне трэба плаціць будзе за пошту. Так, і я буду губляць па-любому грошы, таму, калі маленькія данаты, калі гэта не шкодзіць, я магу і прыняць на пошту, напрыклад. Ну, але напішыце ўсё адно палітвязням. Або, я не ведаю, калі вы за мяжой і гэта бяспечна, можаце схадзіць на пікет. Калі, ну, або нават калі не за мяжой, але вы адчуваеце сябе упэўненымі, я не ведаю. Кожны, я ведаю, што мы ўсе можам штосьці рабіць.
Я хочу, ну, і ви вельмі крэатыўныя, я ведаю, што вы прыдумаеце. За што кніжку, так чым плаціць. Вы можаце нават, калі перайдзеце на беларускую мову, калі перайдзеце на беларускую мову, я магу адправіць і 2 кніжкі, мне шкада будзе. Вось, але сапраўды нешта на карысць Беларусі, на карысць нашай справе. Або ўсё пайшло, або нешта добрае, проста нешта добрае. Ёсць, дарэчы, і сем'і палітвязняў, якія цяпер патрабуюць дапамогі, можна дапамагчы ім. Замест таго, ну, каб там пісаць і хадзіць, і мне адпраўляць, можна адразу, напрыклад, жонцы якога-небудзь палітвязня, мужу якой-небудзь. Вось, ну, вы разумееце, так? Вы разумееце, асабліва, калі ёсць дзеці у сям'і. Можаце дапамагаць журналістам. Я не ведаю, вы лепей ведаеце, што вы можаце, што ў вашых сілах і што вам хочацца, каб вам было таксама, ну, пэўнай меры прыемна і цікава. Я ведаю, што вы прыдумаеце. У мяне вось гэтыя кніжкі, і я хачу іх падарыць вам. Ну, падарыць. У абмен за, ну, за штосьці добрае. Я ведаю, што вы вельмі добрыя. Усе. Добра, пакуль ад мяне ўсё. Я спадзяюся, што такі фармат не занадта шкодзіць і што вам спадабалася. І пакуль дапівайце гарбатачку і, ну, беражыце сябе, будзьце шчаслівымі.